Добрый дзень, шановное спадарство, паважаныя сябры, браты і сёстры. Я Тацяна Малашченко, па поглядах беларускі хрысціянскі дэмакрат, эканаміст, былы прадпрымальнік, маці 3 дачок. Іду дэпутаты парламенту ад правацэнтрысцкай кааліцыі, каб мець магчымасць і паўнамоцтвы на заканадаўчым узроўні дапамагаць адраджэнню беларускай мовы і культуры, вяртанню гістарычнай праўды. Бог стварыў розныя народы і даў кожнаму з іх сваю мову. Таму будуць хадзіць народы сваімі дарогамі. Нагадваю вам, сябры, што наш рэгіён – цэнтр гістарычнай Літвы. Мы – нашчадкі вялікіх князёў, вялікай, заможнай, дэмакратычнай, еўрапейскай краіны, якая дала свету вялікіх дзеячоў. Нашыя славутыя землякі ушанаваныя ва ўсім свеце. А што ў нас? Мы ходзім па вуліцах і плошчах, якія збольшага носяць імёны катаў беларускага народа. Імперская акупацыйная ўлада знішчыла нашу культуру, зганьбіла нашу мову, адабрала нацыянальныя каштоўнасці, прысвоіла нашу гісторыю, забіла нашу эліту, навязала нам чужынскую ідэалогію. Я Тацяна Малашченко, маці 3 дачок, жыхарка горада Баранавічы, мела шмат праблемаў з выхаваннем і навучаннем, бо няма ніводнай групы, ніводнага садка, дзе было б сапраўднае беларускае выхаванне. Таму мае дзеці не хадзілі ў дзіцячы садок. Калі надышоў час ісці да школы, двойчы былі праблемы з утварэннем беларускіх класаў у гімназіі. Стварыць атрымалася, але з вялікімі намаганнямі. Мне давялося змагацца 2 гады. Па цэламу году на кожнае дзіця. Каб навучацца ў нацыянальным універсітэце, трэба з'ехаць з краіны, як зрабіла мая старэйшая дачка. Так робіць шмат маладзёнаў, і гэтая тэндэнцыя будзе пашырацца. Бо ў жніўні быў прыняты закон пра адтэрміноўкі ад войска. І вось цяпер нашыя хлопцы, наш вялікі моладзевы патэнцыял будзе аддаваць свае сілы і моц іншым краінам, укладацца ў чужую эканоміку. Але яны патрэбныя сваёй краіне, інакш Беларусь застанецца без будучыні. Кожнае дзіця з кожнай беларускай сям'і мусіць мець шанец атрымаць найлепшую адукацыю еўрапейскага ўзроўню і без пагрозы быць забраным у войска. У нас ёсць шмат людзей, якім падабаецца прафесія вайскоўца, і яны гэта будуць рабіць больш якасна, чым юнакі, асабліва, калі войска стане сапраўды прафесійным. Я ведаю гэта як жонка былога афіцэра. Адначасова выйграюць і беларускае войска, і адукацыя, і краіна ўвогуле. Сёння мне кажуць, ты ж эканаміст, былы прадпрымальнік, вось і займайся сваёй эканомікай, маўляў, яна важнейшая. Насамрэч, ні адна нацыя не знікла з прычыны голаду ці эканамічнага развалу. У гісторыі шмат прыкладаў аднаўлення эканомікі ва ўмовах свабоднага рынку нават на пустым месцы. Нацыі і народы знікаюць тады, калі ў іх адымаюць мову, адымаюць гістарычную памяць. Як адымаюць памяць у народа, мы бачым на прыкладзе сённяшніх курапатаў. Я, Тацяна Малашченко, заклікаю вас усіх вярнуцца да сваіх каранёў, да роднай матчынай мовы, адмовіцца ад імперскіх ідалаў і чужынскай ідэалогіі. Згодна з Канстытуцыяй і іншымі заканадаўчымі актамі, дзяржава гарантуе права выбару мовы выхавання і навучання і павінна ствараць умовы для рэалізацыі гэтага права. Дык давайце карыстацца сваімі правамі і не заплюшчваць вочы, сыходзячы ў зону матэрыяльнага камфорту. Гуртуйцеся, спрабуйце самі ствараць сваё культурнае асяроддзе. Я Тацяна Малашченко, хрысціянскі дэмакрат, адначасова з'яўляюся сябрам таварыства беларускай мовы і руху за свабоду. Вылучаюся як сябра аб'яднанай грамадзянскай партыі. Мяркую, што толькі сумесная праца і дзейнасць можа прынесці найбольшы плён нашаму грамадству. Мы, хрысціянскія дэмакраты і сябры правацэнтрысцкай кааліцыі, занепакоены станам беларускай мовы. Выступаем за тое, каб новы склад беларускага парламенту прымаў на дзяржаўнай мове ўсе заканадаўчыя акты, каб парламент прыняў закон аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы. Лічу сваёй галоўнай мэтаю прызнанне першаснасці роднай мовы, культуры, павелічэнне колькасці беларускамоўных садкоў і школ, адкрыцця нацыянальных вышэйшых установаў адукацыі. Упэўнена, што нацыянальная самасвядомасць – галоўны складнік незалежнасці, адраджэння і росквіту Беларусі. Правацэнтрысцкая кааліцыя распрацавала праграму за адказныя рэформы з новым парламентам. Гэта праект сістэмных рэформаў у эканоміцы, самакіраванні і забудове гарадоў, пенсіях і адукацыі ва ўмовах свабоднага рынку. Вернем Беларусь у Еўропу разам. На жаль, у Беларусі важна не як галасуюць, але як галасы лічаць. Таму прашу дапамагчы нам пракантраляваць падлік галасоў. Далучайцеся да незалежнага назірання. Жыве Беларусь!